голос Пана Бога. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя слухачы Радыё Марыя. Сёння на голас паклікання да нас прыйшоў Яўген Вінтоў, новы прэзбітар, якога высвенцілі 24 жніўня, яшчэ толькі вось зусім новаспечаны святар. І вось да нас ён прыйшоў, пахвалёны Езус Христос, ксёндз Яўген. Навіть вічна, мен. Як настрой? Ну, ўжо другі тыдзень, ужо, можна сказаць, першыя такія крокі у жыцці святарскім раблю, ну і так з Божай дапамогай далей. Ну вось, і мы вас паклікалі, не забудзьце нам удзяліць благаслаўлення напрыканцы. Так, але спадзяемся даведацца пра гісторыю вашага паклікання. Можа, як заўсёды, пачнем з самага пачатку, з дзяцінства. Раскажыце крыху пра сваю сям'ю, пра тое, вось, ну, як вы выхоўваліся, у веры, узрасталі. Вось гэтага моманту. Ну, нарадзіўся я ў 94 годзе у сям'і каталіцкай. Маю брата і сястру. Брат старэйшы, сястра, можна сказаць, пасярэдзіне, я наймалодшы. І, ну, калі тата быў праваслаўным, але калі прымаў сакрамент шлюбу з маёй маці, то перайшоў на веру каталіцкую. Ну і усе, як бы, разам ходзім у касцёл. І, ну, як бы так сказаць, такая моя сям'я. Можна сказаць, папа сам з Мінска, а мама, можна сказаць, з Гродненшчыны. Але калі прыехала у Мінск на вучобу, то тут з маім татам сустрэліся, і так, ну, я нарадзіўся ўжо як трэці чалавек у сям'і, трэцяе дзіця, і, ну, так развівалася, можна сказаць, так, вось. Ну, і я ведаю, што калі вы вучыліся, то вы вывучалі польскую мову, так? То маці ваша з Польшчы, ну, мае польскія карані, так? З Гродненшчыны беларуска ці ось? Гродненшчына, так, ну, бо это горад Масты, там, дзе, можна сказаць, таксама я правёў ад 1 до 10 класа усе канікулы был там, і гэта такое, можна сказаць, месца, дзе у большасці святым, што служыліся на польскай мове. І, ну, як бы гэта такое... Усё, як бы, пачалася з таго, што на пачатку у першай школе горада Мінска, якая на вуліцы Чкалова, Октябрьскага раёна, там, як бы, зрабілі польскія класы. І проста набіралі дзяцей. І на пачатку ввогуле моя сястра пайшла вучылася, потым перайшла ў звычайную школу. І потым было, што у 2000 годзе мы з мамай пайшлі паглядзець, як там, ну, набіраюць у наступныя польскія класы. І тады яшчэ, ну, получаецца, набіралі, і каб адкрыць клас, трэба было мінімум 7 чалавек. І так выйшла, што было 6, а я, як бы, з лістапада, і дырэктар не хацеў мяне браць у клас, і, ну, дамовіліся, што вось, як бы, я, ну, трохі такі малодшы, але потым пасля такой доўгай размовы з дырэктарам яна нас прыняла, і, як бы, у 7-асабовым класе я вучыўся амаль 8 гадоў, і потым ужо, як бы, там расфарміравалі нас, і ўжо вучыўся у звычайных класах. А ўвогуле, як бы, польская мова была там у нас ад 1 до 5 класа, таму што, ну, як бы, калі быў ужо ў 6 класе, то Міністэрства адукацыі нашай забараніла, і ўжо тады толькі як факультатыў быў. А так былі польскія класы, былі на польскай мове навучанне, было, як бы, нават матэматыка на польскай мове. І ўсё выкладала пані Раната з Гданьска, дзе, ну, просто яна, так можна сказаць, была така, ну, выспецыялізавана ва ўсіх гэтых прадметах, і яна нас вучыла, і ўжо з 6 класу, можна сказаць, як факультатыў вучыў, а таксама польскую мову, ну, трохі у касцёле, калі быў, так, но на польскай мове святым, што таксама служыліся, як міністрант, таксама
ну, прыслухоўваў і гэту польскую мову чуў, так. Так што гэта як бы, ну, можна сказаць, трохі таксама маё намаганне, каб вучыць польскую мову было. Некаторыя кажуць, што да сённяшняга не чуваць яшчэ, можа, мой такі акцэнт лёгкі, але, ну, стараюся, я яго не чую, але стараюся так, ну, каб яго таксама, ну, не было чуваць. Так што так вот. Ксёндз Евген, да якой парафіі вы належалі, у які касцёл хадзілі? Я ведаю, што былі потым міністрантам таксама. Ну, моя родная парафія — гэта касцёл Святых Сымона і Святой Елены, названы чырвоным касцёлам таксама. І гэта такая парафія, дзе, можна сказаць, нараджалася пакліканне, і дзе таксама, ну, я быў, можна сказаць, першай кроці ставіў свае міністранстве. Хачу, як бы так тут распачаць пэўнай гісторыяй, якая была ў 2002 годзе, калі прыйшлі, па-моему, гэта было трыдум пасхальны, і мой отец хросны, он уже памёр, але таксама прыслугоўваў гэтым касцёле, і як праз прызмат гэтага, можна сказаць, вучэння ў семінарыі, праз такое, ну, аналіз, дзе гэта пакліканне нараджалася, то, можна сказаць, першы крок гэта, можна сказаць, дапамог мне мой отец хросны, можна сказаць, выканаў свой абавязак бацькі хроснага. Прыйшоў да маёй маці і пэўным, ну, сказаў, што слухай, Жаня, там, ну, больш будзеш бачыць, выжэй будзе, ну, алтар заўсёды выжэй у касцёле. Ну, і, канешне, я, ну, як бы бачу, мне ўсё падабалася, ну, бо там хлопцы стаялі таксама, якія прыслугоўвалі. Было выжэй, было ўсё бачна. Ну, ўжо, як бы, ўжо збіраўся ісці з ім. Ну, мама казала, ну, ўсё, ідзі ты, і, ну, і я пайшоў з маім айцом хросным. Дайшлі мы да алтара, я пабег обратно да маці, і, ну, мой хросны, канешне, вярнуўся за мною, і, можна сказаць, першую такую імшу, калі, ну, служыў пры алтары, так было, што не быў кандыдатам, быў міністрантам адразу мне далі комжу, то было так, што, ну, мама казала, што будзе на мяне глядзець, а я на маці. І таму просто было такое, што, ну, ксёндз сабе маліўся, міністранты стаялі, а я глядзеў на маці. І гэта, можна сказаць, першая святая імша, і так ад 2002 года ўсё пачало, можна сказаць, першае зерне было кінута, і за гэта ўдзячна таксама маяму хроснаму бацьці. І, ну, можна сказаць, гэта першы крок, які, можна сказаць, быў потым у маім такім, можна сказаць, пакліканні будучым. І, ну, быў, ну, і так вот гэта міністранцкае жыццё маё ішло. Якія ўспаміны вось гэтага міністранцкага жыцця? Больш смешныя моманты ці больш такія, ну, калісьці кранальныя, можа быць? Вот што узгадваецца адразу? Ну, калі я пачаў быць міністрантам, быў наймалодшым. Ёсць нават фотаздымкі, дзе з вікарыямі тады, а цяпер ужо пробушчамі нашай архідыяцэзіі, прыслугоўваю, калі несу свечку нероўна, і айцец хросны дапамагае, каб я роўна нёс. Таксама было, ну, такія смешны, бо гэта таксама, ну, памятаю яшчэ князя Дмітрыя Дубовіка, можна сказаць, без сутаны, так, калі ён яшчэ быў міністрантам, а цяпер ужо пробач буслаўскай святыні. Памятаю клерыкам яшчэ князя Дмітрыя Іванова. То есть, ну, як бы таких, ну, праз тое, што 2002 года быў міністрантам, то многа святароў, якія выйшлі з нашай парафіі, памятаю, ну, і таксама гэтыя два новапрэзбітары, з якімі, можна сказаць, таксама ўжо семінарыйнае жыццё пражыў. Отец Александр, отец Дионис Ольховик, Ануфры, брат Ануфры, так называецца, і таксама ксёндз Константин Цыбульскі. І, ну, такое успамінаю вельмі добра, так? Таксама з такіх момантах, можа цікавых, з'яўляецца тое, што так як моя сястра на 2 гады старэйшая мяне, то я з яе таксама хадзіў да
падрыхтоўкі да першай камуніі, і Марыя Чаславаўна, катэхетка, яка вучыла, получается, майго брата, потым сястру, потым мяне. Ну, сестра уже прымала першую камунію, а яна кажа, што ты яшчэ малы, цябе яшчэ трэба трохі павучыцца. Ну, я сказал, ну, добра, ну, і як бы пачаў вучыць, ну, перанесе мне ў тую групу, дзе павінен. І, ну, і так вось, як бы, хадзіў на катэхезы, і заўсёды хлопцы тие, ну, глядзелі, што, ну, вось, прыходзіць хлопец паследні на катэхезу разам з катэхеткай і выходзіць раней. Ну, бо я заўсёды была імша на 5, я на 6 на катэхезу, і на 7 заставаўся на імшу. І, ну, і так выйшло, што цягам часу з гэтай маёй групы катэхетычнай яшчэ 4 ці 5 міністрантаў пайшло служыць як міністрантамі, як, ну, цяпер таксама служым пры алтары. Магчыма, што ўжо іх дзеці будуць служыць таксама пры алтары, бо адзін з іх таксама ўжо другое дзіця хрысціў, і, ну, можна сказаць, такая перспектыва развіцця такога, можна сказаць, ну, бацька служыў, таксама, ну, сын будзе служыць. А вось калі вы памятаеце момант, калі ўвогуле з'явіліся думкі пра тое, каб стаць святаром? Дакладны момант не. Было такое, што памятаю толькі тое, што калі быў у бабулі, і мяне пыталіся, бабулі, кім хачу быць у будучыні, то я казаў, што хачу быць святаром і міліцыянерам. Ну, бо мне падабалася быць у касцёле, што святар робіць, і падабалася, ну, як бы, з мігалкамі ездзіць. Ну, і усім казаў, што гэта магчыма. Мне казалі, немагчыма, ну, і так ішло, але, ну, вот, можна сказаць, это такое дзіцячае, такое было, не знаю, прагненне, ну, магчыма. І так яно развілася, ну, а вядома, што ўжо, як казаў, што, ну, хросна, і потым сама, як бы, таксама ўжо служба пры алтары, спатканне з рознымі святарамі, ну, дапамагло мне такое распазнанне. Ну, это, можна сказаць, асабліва 10-11 клас. Так што так вот. І вось цікава, як паставіліся бацькі? Вы сказалі ж, так? Вядома? Так. Калі, ну, 10-11 клас, это быў такім, ну, клас, калі задумываўся, размаўляў з рознымі святарамі, з рознымі людзьмі, таксама свецкімі маімі друзямі. І бацька і маці сказалі, што незалежна якую дарогу выберэш, ну, як бы мы згодзімся, так, ну, бо гэта твоё жыццё, твая дарога, ну, і мы будзем падтрымліваць цябе. Можа, то трохі так адыйду ад пытання трохі шырэй. Калі прыйшоў занесіць дакументы і, ну, как бы сказаць, на пачатку князю пробашчу Уладзіславу Завальніку, што вось, ну, як бы, ну, рашыў, што ўжо хачу пасвяціць сябе Богу, пайсці вучыцца ў семінарыю, то памятаю, князь пробашч сядзеў пры кампутары, адвярнуўся, і першы сказ, то да сённяшняга дня памятаю, гэта быў, ну, наконец-то ты прыйшоў. Чакалі, так? І гэта быў такой, можна сказаць, такой знак, што сапраўды, ну, гэта так, гэта тая дарога. І таксама такое, можна сказаць, заўсёды гэта кажу маладым людзям, якія выбіраюць дарогу, якія задумваюцца. Адзін святар з парафіі маёй бабулі, калісьці служыў у мастах, цяпер у Мікаліўшчыне на Гродненшчыне. Ён такую, мне сказаць, даў параду, якую цяпер хачу, як бы, перадаць, каб таксама, як бы, карысталіся, асабліва моладзь. Казаў, што незалежна, што будзеш выбіраць, якія жыццёвыя цяжкасці у цябе будуць, ці жыццёвыя рашэнні, усё выбірай перад Найсвяцейшым сакраментам. Бо перад Найсвяцейшым сакраментам, так, мы з'яўляемся такімі, якімі ёсць. Там нічога не можна ўкрыць, так? Ну, і, можна сказаць, пашоў за этой радай, можна сказаць, і проста, ну, пан Бог перад Найсвяцейшым сакраментам сказаў, ну, такая сітуацыя, вось так думаю, падкажы мне, калі ласка. І, ну, просто потым атрымаў адказ. І, ну, таксама это, можна сказаць, такое ценнае, ну, бо
там мы з'яўляемся перад Панам Богом, і нічога не скрыецца, так? Не можна налажыць косці масці і штосьці ўкрыць. Так што такая добрая рада, думаю, таксама для моладзі. І хіба не было ніякіх сумневаў? Вось дакладна, гэта дарога і ўсё. Ну, што не міліцэйская ўжо зразумела, але, можа быць, яшчэ якія-небудзь былі думкі? Скажу пра такую адну думку. Тут трохі смешна, я сам потым смеяўся. Я рашыў, ужо прыехаў, вучыўся ў Драгічыне, яшчэ пазней трохі раскажу пра гэта, у Польшчы. Калі прыехаў у семінарыю, то з адной стороны разумеў, што я прыехаў у семінарыю вучыцца, а з другім мне казалася, што вось я тут на тыдзень, на два, і яно скончыцца, вернуся да хаты. І пасля тыдня зразумеў, што я тут ужо на 6 гадоў, то есть зразумеў, што тое рашэнне таксама яно ўжо рэалізоўваецца. І гэта такое, сапраўды, такое, можна сказаць, смешнае, але прыгожае перажыванне было. Такой першы момант. А так, розныя размовы з іншымі людзьмі, так, былі, розныя, так. Некаторыя казалі, задумайся, некаторыя сказалі, ідзі, некаторыя казалі, можа лепей закончыць і-небудзь універсітэт. Некаторыя сказалі, я і так ведаў ці ведала, што пойдзеш у семінарыю. То есть, гэта такое, быў то, і, получаецца, 10-11 клас гэта быў такі момант, калі задумаўся. І такі першы момант, калі ўжо сустрэўся з рэчаіснасцю. Гэта ось было першы тыдзень у семінарыі. А так у семінарыі тоже, было такія моманты таксама такога вахання, крызісу, але з Божай дапамогай я выйшаў. Добра, вы адразу паступілі ў семінарыю пасля школы. Раскажыце, вось якую семінарыю абралі і чаму менавіта яе? Занёс я дакументы да арцыбіскупа Тадэўша Кандрусевіча, і так як вывучаў раней польскую мову, проста запытаўся ксяндза арцыбіскупа, ці ёсць магчымасць, так? Бо так просто хацеў таксама трохі падтрымліваць, можна сказаць, сваю мову, якую вучыў польскую, і запытаўся, ці ёсць магчымасць, і ён сказаў, пачакай, невядома, і сказаў, што праз месяц, каб я пазваніў, і тады званю я ў курыю, адказвае яшчэ тады канцлер курыі, ксёндз Юрый Касабуцкі, кажа, што біскуп Драгічнасці ў Польшчы Антоній Дыдыч, такі, можна сказаць, сябар таксама Беларусі, так, і таксама, вельмі часта бывае на Беларусі, на Гродненшчыне. Ён капуцын сам, і да сваіх братоў капуцыноў таксама сюды прыязджае. І ён сказаў, што ён прымае, і даў мне нумар тэлефону і дакументы рэктара. Пазваніў я рэктару, рэктар сказаў, усё ведаю, прыязджае на пачатку жніўня. Перад жнівенем я прыехаў, прынес дакументы, і ў жніўні ўжо пачынаў год падрыхтоўчы. Такой, у нас месяц падрыхтоўчы быў, можна сказаць, 2 месяцы падрыхтоўчага было. Так што, можна сказаць, такі быў пачатак мой. І там у Драгічыны, у Польшчы, та воеводство Подляске, то есть тут, можна сказаць, між Беластокам а Люблінам, вучыўся 6 гадоў. Там вучыўся 6 гадоў, і, потым ужо ў 2017 годзе прыняў дыяканскія пасведчанні. Прыняў пасля семінарыі, бо мне не хапала гадоў, і так, можна сказаць, трохі раней прыняў, і трохі даўжэй быў дыяканам. Так што вот. Пачакайце пра дыяканства, раскажыце яшчэ пра вучобу ў семінарыі. Вучоба ў семінарыі, я на 6 гадоў. Так. І з такіх, можна сказаць, як, мне падабалася вучыцца ў семінарыі, так, маці мая казала, што калі прадмет хутка ідзе, то значыць ён цікавы. У мне, было розныя прадметы, бо і таксама многа філасофіі ёсць у семінарыі, і таксама тэалогія потым з 3-го курса. І
вучыўся, а пісаў магістэрку, бо заканчваецца ўсё праца магістэрскай. Пісаў з гісторыі касцёла. З гісторыі касцёла, як потым зразумеў, трохі так, па-першае, нам не падабалася, а з другой стороны, драгічыская дыяцэзія, бо гэта гістарычна гэта частка пінскай дыяцэзіі. Такая маленькая частка, але частка. І так выйшла, што архіў пачатку 19 стагоддзя, то есть дыяцэзія пінска ў 1925 годзе паўстала, то архіў з гэтых часоў з'яўляецца як бы ў Драгічыне, так? І, можна сказаць, пісаў магістэрку па тэме, по-польски яна гучыць так. Духовенство в rzymsko-katolickie w Mińsku na Białorusi w pierwszej połowie XX wieku. To jest duchowieństwo, jakie pracowało u Mińsku, u samym mieście, od 1900 do 1950. To jest, można сказать, rozkwit i tak samo potem, kiedy przyszła wojna. Kiedy odnowiła się diecezja mińska i kiedy biskup Łaziński powinien był wyjechać u Pińsk i kierować odtul diecezji. Na początku Nowogródek, potem u Pińsk. To jest, i tak wyszło, że zebrało się światorów. Wyszło ich amal 200. Co ciekawego dla siebie odkrył, to, że z tych światorów mają 5 biskupów, i stali światorycie pracowali, 5 biskupów. Jeden z tych biskupów to ksiądz biskup Michalkiewicz, po-mojemu, u Wilnie, i on był biskupem u Litwie. No i tak samo 2 diecezje u Polsce, tak? To jest biskup Świrski i ktoś jeszcze, Bukraba. Tak, Bukraba tak samo pracował u katedry naszej mińskiej. I mamy tak samo 3 sług bożych, tak? To, jak wspomniał, sługa Boże Zygmunt Łaziński i tak samo 2 grekokatolików, Andrzej Cikota i Fabian Abrantowicz. Tak samo Fabian Abrantowicz tak samo Moskwie dopomagał robić seminarię w Mińsku, kiedy była seminaria u Mińsku, kiedy biskup Zygmunt Łaziński chciał utworzyć, i Fabian Abrantowicz to był takim człowiekiem, który dopomagał wielmi biskupu organizować tę seminarię. No i dla siebie tak samo, potem tak samo moja dalsza uczoba, ale tak samo wielmi taki przygorzy, такий рис Марини був, такий аспект Марини у Мінську. Бо так само відкрив, що набоженство в ogóle, eucharystyczne nabożeństwo jest opisane tam, jest tak samo opisane budownictwo Czerwonego Kościoła mojej rodnej parafii. U takich czasopisach wydawane przez katedralny kościół Straż imienia Maryi. Znajшов te czasopisy nie usie, ale znajшов. I ten rys, można сказать, eucharystyczny i maryjny wielmi był taki przygorzy. No i potem jakby tak samo zajął się, ale to później rozkażę wam. I tak samo, tak odkrył dla siebie, że 2 ikony cudotworne były u Mińsku. I właśnie tak dla siebie, można сказать, takiego, про свою працу, яку писав, можна сказати, магістерську, для себе теж много цікавого зробив, відкрив. Так що ось так. Цікаво, але акрамя ось написання магістэркі, які вам ще там падабаліся прадметы? Куди ось душа ляжала? У які бок? Там же шмат чаго выкладаецца? Гісторыя касцёла гэта такая, можна сказаць, была першая, так? А другое, гэта цяпер вучуся, але потым я яшчэ раскажу, дзе вучуся. Тэалогія дагматычная гэта цікавы прадмет, але цяжкі. Але сапраўды, хто увойдзе, то ён сапраўды цікавы вельмі. І, не ведаю, так яшчэ з такіх прадметаў, то можа katolicka nauka społeczna, to po prostu socjalne włóczenie Kościoła. Bo tam tak samo taki świętar wykładał, jaki tak samo wykłada, był, można сказать, rektorem w
Торуню, там, дзе таксама, можна сказаць, у Польшчы, дзе ёсць Радыё Марыя, яны там, журналісты там вучацца, у гэтай вучальні ён таксама там выкладаў, і, можна сказаць, ён вельмі цікава выкладае, і гэта сацыяльнае вучанне касцёла таксама такой, можна сказаць, вельмі цікавы прадмет. Ну, я не ведаю, може бути, ви якраз зараз, щоб ви не забилися просто. Ми вже трошечки на Радіо Марія розказували про ось це ваше анкетування. Може бути, ви розкажете так само нашим слухачам? Почну з того, що ну, якби, після семінарі пішов вчитися, якщо біскуп Тадеуш Кондрусевич мені вислав у університет кардинала Стефана Вишинського у Варшаву. І я там, ну, вучуся на теології догматичної, так, ліцензіат зробив, ну, оборонив ступінь ліцензіата канонічного. І пишу роботу тепер. І ту анкету, яка вже була на хвалях Радіо Марія, казали про її, це анкета, яка, ну, якби я хочу паглядзець, як змянялася пабожнасць марыйная, як бы развіццё культу марыйнага ў Беларусі на працягу 30 гадоў. Ад самага пачатку, можна сказаць, пачынаю, можна сказаць, ад момента, калі папа рымскі даў нам першага біскупа, гэта біскуп Тадеуш Кондрусевич. Можна сказаць, хтось з святых казаў, што там, дзе біскуп, там ёсць касцёл. І потым абразавалася дыяцэзія ў 91-м. І, якби, пачынаю з 89-го до 2019 года хочу праглядзець, як развівалася гэта, можна сказаць, культ марыйны, пабожнасць марыйная у розных частках. І пішу, якби, па методыцы кардынала Ратцингера, калісь потым ён стаў папам Бенедиктом XVI, які, якби, казаў пра 4 дарогі пазнання Марыі. Што праз дарогу прыгажосці, праз дарогу любові, ну і там таксама ёсць такія розныя падпункты, праз якія мы можам пазнаваць Марыю. Пішу таксама абапіраючы на часопісы, якія выдаваліся праз касцёл на Беларусі, таксама праз архіўныя матэрыялы, праз літаратуру, якая выдавалася ў розных частках. Цяпер апрацоўваю ў жніўні, пастанавіў сабе апрацаваць віцебскую дыяцэзію. Было так трохі зручна, бо ўсё ў PDF ёсць в фармаце, і можна, якби, доступ ёсць, і апісваю пакуль віцебскую дыяцэзію, але, якби, таксама пасяднім раздзелам з'яўляецца тое, што як гэта бачаць вернікі. Як яны, як, ну, якби, в асноўным там і моладзь, але таксама і старэйшая ёсць, які адказвалі, бо ўжо маю 400 анкет, але хацеў бы, каб было 1000, ну так, мне мой прамотар казаў, каб кіраўнік моей працы казаў, каб зрабіць так 1000, каб было так яскрава бачна. Ну і таксама, акрамя анкет, таксама буду інтэрв'ю прасіць у кожнага з біскупаў нашых, як яны бачаць развіццё культу марыйнага, развіццё, якби, гэтай марыйнасці ў Беларусі. Трохі адыду ад тэмы, бо што цікавае, якби, як вучуся як дактарант у Варшаве, то выступаў на адной канферэнцыі ў Вільні, пра Божае мацярынства было такая канферэнцыя, і я, якби, хацеў паказаць марыйнасць у гербах нашых біскупаў, сучасных, якія цяпер служаць касцёлу на Беларусі. І што цікава, што у большасці, ва ўсіх прысутнічае, якби, сімволіка марыйная, але у большасці біскупаў ёсць штосьці звязана з іконай Маці Божай Астрабрамскай. Гэта альбо сама Маці Божая, альбо якісьці сімвал, які нагадвае, якби, віленскі абраз. То есть, ну, якби, гэта прыгожа, што для сябе адкрыў, і такое багацце, якое, якби, як ведаеш, дзе яны таксама гэта, як святары яны служылі, то гэта, якби, так бачна такую глыбіню іх святарскага жыцця і біскупскага жыцця. Бо, ну, таксама біскуп Тадеуш Кондрусевич працаваў на вострай браме, так, як вікарый, і таксама ардынарый гродненскай дыяцэзіі Александр Каштевич працаваў у касцёле Святога Духа.
з гэтым таксама звязаны абраз Езуса міласэрнага, але гэта ўжо такая іншая тэма. Але вось штосьці, што бачу, што яно важна, і гэта пасledні раздзел маёй працы, і такое, можна сказаць, які будзе падсумоўваць, так, мой погляд праз гэтыя друкаваныя, так, што надрукавалі, што якісь сведчанні аставілі людзі, але таксама, што сучасны хрысціянін, сучасны вернік Беларусі бачаць. І нашы слухачы і карыстальнікі сацыяльнымі сеткамі будуць мець такую магчымасць на нашым сайце пабачыць гэту анкету і адказаць таксама на пытанні, якія марыйныя традыцыі былі, ёсць на вашай тэрыторыі, у вашай парафіі. Вось запрасіце, Ксёндз Яўгенкаў, удзельнічалі, яшчэ 600 анкет, гэта шмат патрэбных. Хочу запрасіць, каб удзельнічалі. Запаўняйце анкеты, захвочвайце іншых. Если хтосьці запаўніў, то можна таксама дапамагчы запаўніць можа старэйшым асобам. І гэта анкета таксама ссылка появіцца на старонцы Радыё Марыя. Бо так, калі больш людзей, то можна сказаць, яскрава бачу, так? Бо з тых, што памятаю цяпер вынікаў, то ад 18 гадоў до 35 большасць людзей. То есть гэта больш актыўная частка, можна сказаць, якая удзельнічала, але таксама маю і 70-72 гады, які адказвалі. То есть старэйшыя людзі таксама уключаліся ў гэту анкету, так што захвочваю і маю надзею, што мае, можна сказаць, такая праца навуковая, над якой працую, таксама дасць плён у будучыні таксама. Але вяртаемся да гісторыі вашага жыцця. Семінарыю скончылі, што тады далей было? Так як я пайшоў у семінарыю пасля школы, то у нас школу заканчваюць у 17-18 гадоў, плюс-менш. Так, і так выйшло, што як я у лістападзе нарадзіўся, то я ў 16 скончыў школу. 17 гадоў і 18 было мне ў семінарыі, і аўтаматычна я ў 22 закончыў семінарыю. А кананічнае права піша, што каб высвеціць на дыякана, трэба мець 23 гады. І тады скончыў семінарыю і ў чэрвені атрымаў дыяканскае пасведчанне 24 чэрвеня 2017 года у Мінскай архікатэдры разам мяне свянцілі на дыякана, а ксяндза Романа Страшко на святара тады. І тады вось ставіў дыяканам. І тады мне ксяндз-біскуп далей паслаў вучыцца, бо каб высвеціць на святара трэба 25. І цяпер яшчэ 24, але 25 будзе ў лістападзе. І вось так гэта, можна сказаць, жыццё пасля семінарыйнае развівалася, і, можна сказаць, маю надзею, што будзе плён пазней таксама. Добра, раскажыце пра сваё высвянчэнне. Вось мы спецыяльна сюды запрасілі нового прэзбітара, каб распытацца менавіта пра гэта. Гэта вельмі кранальны момант, і калі можна, пачніце з абразкоў, которые рыхтуюць будучыя святары на сваю прыміцыйную імшу. Вось чаму вы выбралі, што вы выбралі, які абраз? Пакажу, не ведаеце, добра, будет бачна ў камеры. Бачна, хіба што. Тут з другой стороны таксама сэрца пана Езуса. Увогуле, самым важным момантам это з'яўляецца 6 гадоў фармацыі ў семінарыі, так? Калі 6 гадоў чалавек задумваецца на розных рэкалекцыях, праз розныя размовы духоўныя. Вельмі каштоўным з'яўляецца тое, што айцец духоўны ёсць, так? Добра, калі таксама у вернікаў таксама ёсць канкрэтны, можна сказаць, святар, які у якога спавядаюцца, і, можна сказаць, гэты духоўны шлях прасцей бачна. І гэта першы момант, а такім непасрэднай падрыхтоўкай да сакраменту пасвячэння святарскага гэта з'яўляецца рэкалекцыя. Рэкалекцыя пяцідзённая, таксама як перад дыяканатам, якія праходзяць у цішыні, калі ёсць час на малітву, на размовы таксама з, можна сказаць, такім айцом духоўным.
Ну, так само такія розныя пытанні, так? Я, калі ехаў на пачатку жніўня на рэкалекцыі, то ксёндз арцыбіскуп, памятаю, сказаў, што папрасі, каб казалі пра святасць, каб былі святыя святары, і, ну, гэта сапраўды патрэбна. Канешне, отец рэкалекцыяніст выканаў просьбу мітрапаліта, і, ну, думаю, таксама радыё слухачы, вельмі важна маліцца аб святых святарскіх пакліканнях. Бо калі святары будуць імкнуцца да святасці, то яны таксама павядуць за гэтым вернікаў. Чаму я выбраў акурат, ну, прынёс абразік Маці Божай, не Маці Божай, а Святой Тэрэсы, дзетка Езус, таму што яно трохі звязана з маім пакліканнем таксама. У мяне ўвогуле 4 варыянты абразікаў. Гэта Святая Тэрэса, дзетка Езус, Маці Божа шкаплерная, Езус міласэрны і Хрыстус святар. Чаму гэта моская такая нота шкаплерная? Маці Божа шкаплернай, Святой Тэрэсы, кармелітанскага ордэну ўвогуле паявілася таму, што на першым курсе, то есть за месяц да пайсця ў семінарыю, я быў у Гудгаі і прыняў шкаплер. Прыняў шкаплер ў 2011 годзе і тады пайшоў у семінарыю, і гэта, можна сказаць, духоўнасць такая, ці такой матыў кармелітанства паявіўся ў маім жыцці. І на першым курсе таксама зладзілася такая пілігрымка «Міс Гудгай», яна толькі адзін раз выйшла, маю надзею, што яна адрадзіцца. І там таксама я пайшоў трохі так у рамах удзячнасці за першы год. Але таксама, што прыгожае з'яўляецца, цяпер убачу гэта, з братам мы адкрылі проста, ну не ведаю, такое, можна сказаць, плён, які прынёс хутка гэты плён прыйшоў. З гэтай пілігрымкі на цяперашні час яшчэ 2 клерыкі вучацца і 1 сястра законная. А калісьці толькі я ішоў там, а адзін думаў, Влад Мінько, які цяпер у капуцынаў вучыцца. Таксама адзін такі сябар, які на гітары граў, не памятаю цяпер імя. І таксама дзяўчына, якая, если не памыляюся, пашла ў ордэн шарытак. Сёсцёр шарытак. І так, ну, так задумаўся, ну, паглядзеў фотаздымкі, бачу, што, ну, можна сказаць, адна пілігрымка столькі пакліканняў нарадзіла, так? Так што таксама захвочваю моладзь, каб хадзілі пілігрымкі і размаўлялі са святарамі, і, можа, таксама пачуеце голас, і, можна сказаць, адна пілігрымка, якая нарадзіла столько пакліканняў. Гэта, вот, можна сказаць, на пачатку жніўня гэта заўважыў. І так, можна сказаць, гэты матыў кармелітанства паявіўся за словы такія, які, можна сказаць, абраў на сваё пасвячэнне. Гэта хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў, з першага лісту святога Яна. Чаму я выбраў гэта? Былі розныя думкі на тэму цытата са святога пісання, якое выбраць. Думаў таксама над словамі «ідзіце навучайце ўсе народы». Але таксама, ну, так хацеў трохі глыбей, каб гэта пазнаць. Ну, бо вучэнне Ісуса Хрыста ёсць такая таксама рэкалекцыя лекцыю Давіна, на ті таксама пару раз ездзіў, які, як бы, кажуць, што кожнае Евангеліе – это кожны стопень фармацыі вучні Ісуса Хрыста. І проста, ну, бо каб вучні, каб апостолы не полюбілі Ісуса Хрыста, не мелі такого прагнення казання пра Божае валадарства, не мелі прагнення казаць пра Божую любоў, ну, то бо без любові нічога бы не было. І таму абраў гэтыя словы. Ну, таксама на маім абразку праміцыйным паявілася, ну, родны горад гэта Мінск і парафія Дрохічын, там, дзе вучыўся ў семінарыі. Ну і, канешне, калі гэта было 24 жніўня гэтага года. Ну і таксама падзяка
на моїм батькам за дар життя, брату і сестри, і ще сім'ї, і так само до тих, кому буду посланий. Так що ось так от виглядає мій праздник. Ну і розкажіть про свою проміційну імшу. Ось казали ви казання, як рихтувалися, коли казали? Перша проміційна імша була 25 жнівня о 11 годин у Червоному костьолі. Вельми кранальна було. Виходив у вінку з плебанії. Можна сказати, почав плакати. Ну, так вельми кранальна було. Можна сказати, коли почув хор «Голос душі», коли почав співати, і коли я виходив в костьол. Ну, просто це тот костьол, який від початку мого життя був, і, ну, не ведаю, мені хор «Голос душі» колись кормив цукерками. І, можна сказати, ну, просто ведаю, як вони співають пригожа, і, можна сказати, так вельми кранально з самого початку було. Ну, і так само, ну, можна сказати, прагнення, до якого я йшов так, з такої дороги життя, дороги покликання, то так само, можна сказати, янось день, якби, вже було фактом, так? Перша консекрація, перша, можна сказати, комунія, коли я роздавав моїм батькам, так само, ну, під час цієї імші, ну, так само слово подяки тим особам, які були, і, ну, так само я сказав одразу моїм родителям, що, напевно, на подяках розплачуся. У катедри я, коли дякував батькам, розплакався, у своїй родній парафії розплакався, коли дякував моїй катехетці. І, ну, так вийшло. І, але так вельми так, ну, бо так, можна сказати, частку серця, можна сказати, в этой парафії, і, ну, і така, можна сказати, вона така вельми родна. Ну, я думаю, що батьки так само плакали. Ну, хіба, ну, на фотоздимках хіба бачно, що так. Це, правда, вельми кранальні, так, до служби. Ну, але ви казання рихтували? Казання казав ксьондз Кирил Бардонов. Ага. Ксьондз Кирил Бардонов таке пригоже, так само казав про, що це такий аспект служебний, що якби, і він так само від вас покликаний, що якби покликаний не народжається у сім'ї, і, ну, так само захватив, якби, ну, народжалися покликані, бо так вийшло, що ось нас, можна сказати, на протягу 2 років з одної парафії 3 вийшло, і тепер нікого немає. І, ну, я так само на примітивний сказав, що молитеся, бо у ближайші 6 років нема, ніхто не вчиться в семінарі. І як молилися, ну, маю надію, що хтось буде. Так, не веду таке моє особисте, таке, коли я гляджу на покликання, то покликані народжаються завжди у парах. Або, ну, бо не веду, наприклад, глядячи на свою парафію, то, наприклад, пам'ятаю, як разом були клериками Діма Іванов і Діма Дубовік. Так само потім, як можна сказати, до їх долучив Олександр Вітко. Не пам'ятаю докладно, як там з годами, може він був старіший трошки. Але, ну, потім вийшло так, що потім ksiądz ojciec Ануфрий, ksiądz Константин і я. Тобто, так, можна сказати, якщо вже Божий Дух кличе, то так групами. Так що, якщо є покликані, то запитайтеся ті, може, мене так само кличе. Ну, бо завжди разом, то веселей служить при алтарі, можна сказати так. Ксенз Євгена, майже нема вже часу, так, вельми хутко пролетів, але ось розкажіть, ось літерально 2 тижні ви служите у якості святара, де і як у вас увогуле ураження, що таке, які переживання є? Ну, служу я у парафії Червоного костьола Святих Симона Святої Олени. Уже другий тиждень. Так само у цю неділю служив святу мшу у парафії моєї бабулі у Мостах, де так само літо провів, але, можна сказати, потихоньку відкриваю, прихожу цього шляху, так?
бо тэарэтычна то, што можна даведацца з кніжак, то, што можна даведацца са сведчанняў святароў людзей, то, што самому перажываецца гэта трохі інакш. Бо адкрываеш прыгажосць і таксама такую дапамогу Пана Бога, дапамогу Духа Святога, ну, асабліва, калі падчас пасвячэнняў просіцца Духа Святога, каб гэты Дух Святы сышоў асабліва. І, ну, таксама, ну, ўжо, можна сказаць, першыя разы ўжо служыў як святар у канфесіянале, так што гэта таксама, ну, можна сказаць, сустрэча з Божай міласэрнасцю, так? Калі ёсць магчымасць, калі, ну, то есть, гэта таксама вельмі важна ў духоўным жыцці. Ну, сакрамент якіх яшчэ не ўдзяляў, гэта сакрамент намашчэння хворых. Так што, але так ужо маленькімі крочкамі стараюся якби развівацца, стараюся ставіць крокі. Ну, таксама дапамогай з'яўляюцца тыя святары, з якімі служу, так? Ксёндз вікар, ксёндз пробашч, якія мне таксама, ну, некаторыя рэчы падказваюць, якщо не ведаюць, ну, такія, можна сказаць, практычныя рады, ці, можа, ну, бо, можа, штосьці могу паблыдацца, ці пацірацца, ну, то, в смысле, у літургічных, у імшале, ну, бо гэта ўсё-такі, калі сам служыш, то так трохі інакш гэта перажываецца святая імша, але так ужо маленькімі крочкамі развіваю сваё святарскае жыццё. І з Божай дапамогай маю надзею, што будзе далей яно расці. Ну, як абяцалі, удзяліце, калі ласка, нашым слухачам мне Божае благословення святарскае. Пан з вамі І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у спокою Христа. Дякуємо Пану Богу. І слухайте Радіо Марія. Дякую велике, що прийшли до нас. Будемо розвітуватися з нашими слухачами. Час вийшов, на жаль. Похвалений Єсус Христос. Навіть вічне. Амен. Голос покликання. Історії людей, які